У краіне працягваецца музычны праект першага нацыянальнага канала беларускага радыё «Песні малой радзімы». На гэты раз творчая група накіравалася з экспедыцыяй у Шклоўскі раён, дзе былі запісаныя самыя таленавітыя калектывы і сольныя выканаўцы нашага рэгіёну. Іх песні будуць гучаць у эфіры радыё на працягу года. Пакуль не пачаўся запіс на беларускім радыё, спецыялісты наладжваюць гукавую апаратуру, бо тут важныя ўсе дэталі. А вось у музыкаў задача максімальна дакладна і прыгожа выканаць народную песню. Бо ўдзел у праекце беларускага радыё – гэта магчымасць для артыстаў прадэманстраваць сваю творчасць на ўсю краіну. Запіс народных калектываў творчая група беларускага радыё праводзіць у рамках рэспубліканскага праекта «Песні малой радзімы». Задача – сабраць найбольш цікавых выканаўцаў і калектывы, якія ў сваёй інтэрпрэтацыі ўяўляюць фальклорны рэпертуар. Идея родилась, конечно же, не случайно. Мы знаем, что сейчас год малой Родины, и это вдохновило на то, чтобы поехать в глубинку, скажем так, из столицы и поинтересоваться, чем живет современная Беларусь, что поет, что играет. Поэтому мы отправились в такое большое музыкальное путешествие. И, в общем-то, цель нашей поездки – показать многообразие культурной жизни Беларуси, именно той жизни, которую создают сами жители небольших городов, деревень, местечек, ну и так далее. Стартовал проект осенью у Нясвижи. Далей Минская, Гродзенская, Витебская в области, а теперь на чарзе Могилевская. Наша страна небольшая, но интересная и многообразная, многогранная, культурная, музыкальная жизнь. И каждый уголок отличается чем-то своим особенным, но, конечно же, объединяет то, что люди стремятся к творчеству. На запіс песеннага матэрыялу ў Шклоўскім раёне аўтары праекту адвялі 3 дні. І гэта не выпадкова. За гэты час 8 калектываў мастацкай самадзейнасці і 6 сольных выканаўцаў прадэманстравалі ўсю шматгранную палітру народнай культуры Прыдняпроўскага краю. Действительно, самое ценное в стране – это люди. И то, что они успевают не только работать, но и находят время для творчества, это, мне кажется, вдохновляет на жизнь. Это самое главное. У планах аўтараў праекта «Песні малой радзімы» арганізаваць музычныя экспедыцыі ва ўсе рэгіёны краіны, а самых адораных выканаўцаў запрасіць на гала-канцэрт беларускай песні, які плануецца правесці ў сталіцы ў канцы года.